8 чэрвеня 1958 года ў Беластоку было афіцыйна абвешчана пра стварэнне аб'яднання літаратараў, якія пішуць па-беларуску. У камуністычнай Польшчы якраз тады адбывалася змена палітыкі адносна нацыянальных меншасцяў, і некаторым з іх былі дазволеныя культурніцкія арганізацыі. Беларуская літаратурная суполка атрымала назву «Белавежа», паводле знакамітай пушчы, вакол якой кампактна пражываюць беларусы. Аб'яднанне згуртавала больш 2 дзясяткаў паэтаў і пісьменнікаў, якія пачуваліся беларусамі і даражылі роднай мовай. Белавежа дзейнічала спачатку пры рэдакцыі газеты «Ніва», потым у беларускім грамадска-культурным таварыстве, а ў 1990 годзе ўжо ў дэмакратычнай Польшчы стала цалкам самастойнай. За мінулыя больш 60 гадоў выявілася, што гэтае рэгіянальнае аб'яднанне літаратараў далёка перакрочыла межы Падляшша. У чым прычына такой жывучасці і паспяховасці творчай суполкі? Што яна зрабіла за мінулы час? Як Белавежа звязаная з Беларуссю і якое месца займае ў беларускім прыгожым пісьменстве? Пра гэта размова з сябрамі Белавежы. Беларускае літаратурнае аб'яднанне ўзнікла 8 чэрвеня 1958 года. Было паклікана да жыцця такое аб'яднанне. Арганізаваў гэту сустрэчу стваральнік літаратурнага аб'яднання Георгій Валкавыцкі. Ён ужо, на жаль, не жыве. Ён памёр, калі яму было 90 гадоў. І ўвесь час быў, так сказаць, суарганізатарам гэтага аб'яднання. Трымаў руку на пульсе, што робіцца ў ім. Праз 2 ці праз 4 гады беларускае літаратурнае аб'яднанне чарговым сваім сходзе назвалася Белавежаю ад імя той мясцовасці, адкуль сам Валкавыцкі. Белавежа, таму ўсюды ідзе на зоў. Беларускае літаратурнае аб'яднанне Белавежа. Гэта іменная, так сказаць, назва Белавежа. Ад гэтага часу ўжо 62-63 год ідзе. Выдалі мы як на нашыя варункі, бо мы існуем па-за мацярынскім пластом культуры. Жывем у Польшчы, распаўсюджаныя аўтары Белавежы па ўсёй Польшчы. І мы адчуваем адпаведны ціск асіміляцыйны. Я пісаў пра гэта і гаварыў, што гэты ціск асіміляцыйны павінен нас узмацняць, а не каб прыводзіў да апушчэння рук. Такім чынам працэс паланізацыі – гэта нармальная з'ява. Я хацеў бы, каб у Беларусі быў працэс беларусізацыі, каб іншыя адчувалі, што ідзе працэс беларусізацыі. Там іншыя працэсы ідуць. Агульна гаворачы, мы выдалі звыш 130 кніг самых розных жанраў, самых розных памераў, аб'ёму і так далей. Тут толькі невялікая частка дэманструецца на стале. Пачалі ад такога зборніка руні, а ўжо таксама даўно была выдадзена такая анталогія беларускія пісьменнікі Польшчы у кнігазборы. Яна мае сваю адпаведную вартасць і ў Беларусі. І тут быў па дарозе выдадзены літаратурная Беласточна, альманах. Былі выдадзены шэраг іншых альманахаў, скажам, букет Белавежа. Ад 1990, калі не памыляюся, года, я разам з сябрамі прыйшлі да высновы, што наша арганізацыя літаратурная узбуйнела, вельмі выразна выявіліся празаікі. І, само сабой, было зразумела, што для іх патрэбная большая плошча друкаваная.
Вот таким чынам пачалі выдаваць часопіс «Тэрмапіла». Ужо гэта гадавік. Раз у год мы выдаем такі часопіс. Ужо 25 нумароў выйшла, і вядома, што будзе выходзіць у наступным годзе 26 нумар. А «Тэрмапілы» ідэя была выказана мною як галоўным рэдактарам гэтага часопіса. Яны, так сказаць, у літаратурным асяроддзі стандартныя, бо друкуюцца апавяданні, вершы, большыя празаічныя рэчы, драматургічныя, артыкулы крытычныя на тэму ўсёй беларускай літаратуры. І яны, як мною было напісана ва ўступным артыкуле ад рэдактара у першым нумары, яны задуманы як часопіс, які павінен аб'яднаць усю беларускую літаратурную прастору. Таму што яшчэ ў 90-х гадах адчувалася, што апрача мацярынскай літаратуры у Беларусі ёсць моцны асяродак у Злучаных Штатах Амерыкі і ёсць такі асяродак у Польшчы. Ой, мой першы кантакт з Белавежай гэта 90-е гады, але дакладна, які год? Абсалютна не памятаю. Ведаю, што гэта была, хутчэй за ўсё, другая палова 90-х гадоў. А у Белавежы у 2000 годзе выйшла моя першая дэбютная кніжка, і з таго часу мае кантакты з Белавежай зрабіліся ўжо сапраўды шчыльнымі. Затым выйшла яшчэ і другая, і трэцяя. Белавежа была вельмі істотная ў сваіх пачатках, калі яна згуртавала усіх гэтых маладых людзей, якія толькі пачыналі літаратурны шлях. Гэта 50-е, 60-е гады. Зараз аб'яднанне ўжо не мае такога значэння. Можам выдаваць кніжкі і нейкім іншым шляхам, у іншых выдавецтвах таксама. Але тым не менш сустракаемся час ад часу, каб проста паглядзець на сябе, прыгадаць саміх сябе ранейшых, падбадзёрыць сябе, даведацца, што ў каго чуваць, хто чым на дадзены момант займаецца. Ну так, быў лепшы час, калі Белавежа ладзіла сустрэчы, канферэнцыі адбываліся раз на штогод справаздачная канферэнцыя. Зараз з-за пандэміі сустракаемся сапраўды зрэдку. Шмат чаго, нават выбары ўладаў адбываюцца, можна сказаць, онлайн. Ну, тым не менш, калі я не сустракаюся з маімі сябрамі белавежцамі, я ведаю, што яны ёсць, што магу на іх спадзявацца, калі ў мяне будзе нейкая праблема ці нейкая цікавая ідэя, я магу да іх звярнуцца, і мы там сумеснымі сіламі штосьці яшчэ ў змозе зрабіць. Ну, чытанне твораў, праўда, або прэзентацыя кніжкі. Калі ў кагосьці выйшла новая кніжка, гэта была добрая нагода запрэзентаваць яе сябрам. Белавежа выдае штогод свой часопіс «Тэрмапілы». Там мы можам змяшчаць свае новыя творы. Заўсёды старшыня Белавежы Янчык, він звяртаецца з прапановамі, калі ў кагосьці ёсць штосьці цікавае, давайце у «Тэрмапілы». Прэзентацыя «Тэрмапілаў» бывала такой нагодай для сумеснай сустрэчы ўсіх сяброў Белавежы. Ну, але гэта зараз паціху ўсё ж такі ідзе на спад, бо старэйшае пакаленне сыходзіць натуральным шляхам, а маладых усё менш у беларускамоўнай літаратуры. У пачатку беларуская літаратура ў Польшчы была сапраўды адведзеная шчыльнай мяжой ад літаратурнага працэсу ў Беларусі. Я маю на ўвазе 50-е, 60-е, можа нават яшчэ і 70-е гады. І сапраўды, дзякуй Белавежы, пачаліся першыя літаратурныя сустрэчы, першыя знаёмствы і першы абмен вопытам. Прарываліся на беларускі выдавецкі рынак Сакрат Яновіч, Віктар Швед, Алясь Барскі. Гэта былі нашыя першыя аўтары, хто дайшоў да чытача ў Беларусі. Затым гэты абмен ён крышку набраў тэмпа. Былі ў нас сустрэчы з аўтарамі з Гародні, з Берасця. Ну, не кажу ўжо пра Менск, але паколькі Беласток
памежны горад, вось гэтыя кантакты памежныя былі вельмі істотныя. Ну а зараз, зараз ёсць зараз. У Беларусі цалкам іншая сітуацыя і вось так. Але для нас гэтыя першыя сустрэчы з беларускай літаратурай у Беларусі і з аўтарамі беларускімі, вядомымі мэтрамі, скажам, беларускай літаратуры былі вельмі істотныя. Яны падбадзёрвалі, яны абнадзейвалі, давалі стымул, праўда, што вось калі у Сакрата выйшла ў Беларусі, ў Менску, у добрым выдавецтве кніжка, значыць, штосьці мы тут вартыя. Можна ісці гэтым літаратурным шляхом далей. Чаму ў камуністычнай Польшчы ў канцы 50-х гадоў мінулага стагоддзя сярод усіх нацыянальных меншасцяў адныя беларусы стварылі ўласнае літаратурнае аб'яднанне? Бо ў міжваеннай Польшчы якраз беларусаў характарызавалі як найменш нацыянальна свядомых сярод іншых няпольскіх супольнасцяў немцаў, украінцаў, габрэяў, літувісаў. Адказ крыецца ў тым, што беларусы пасля Другой святовай вайны засталіся самай вялікай нацыянальнай групай у Польшчы, да таго кампактна размешчанай пры мяжы з Беларусяй. Іншыя супольнасці былі разбітыя. Габрэі знішчаныя ў халакаўсце, большасць немцаў пасля вайны выселеныя з краіны, а ўкраінцы гвалтам расцярушаныя па іх былых землях. Беларусы ж адмовіліся пакінуць зямлю продкаў і перасяліцца ў Савецкі Саюз. У падляшскіх беларускіх вёсках і мястэчках у натуральным беларускамоўным асяроддзі нараджаліся і падрасталі таленавітыя дзеці, для якіх родная мова заставалася вялікай жыццёвай каштоўнасцю. Менавіта гэтая натуральнасць, закарэненасць, духоўная апора на ўласнай векавой традыцыі стала прычынай таго, што беларуская літаратура Падляшша вырасла да з'явы міжнароднага маштабу.